Надзея сарока. Пра каралеўскіх белых мышэй і іх адважнага сцяганосца. Раздзел 1. Дырэктар заапарка сядзеў за сталом, нават не дакрануўшыся да сваёй звычайнай ранішняй кавы. Пачуўся стук у дзверы, і ў кабінет увайшла сакратарка Мацільда Васильевна. Яна адразу зразумела, што дырэктар збянтэжаны. Валасы на галаве былі ўскудлачаныя, вусы тырчалі ў розныя бакі, матылёк на беласнежнай кашулі звісаў ніжэй за другі гузік, а пінжак быў расшпілены. Мацільда Васильевна паклала на стол газеты, клапатліва паклала да кавы печыва з шакаладнай праслойкай і сказала: «У вас наведвальнік, супрацоўнік заапарка». «Пачакае», – адказаў дырэктар. «Вы нечым устрывожаныя? Хутка стагоддзе заапарка. Да нас прыедзе камісія, якая дае самым лепшым заапаркам свету 5 зорак. А ў нас, як вы ведаеце, толькі 4 зоркі. І што вы прапануеце, каб атрымаць 5-ю? Папоўніць нашу калекцыю жывёл. Цікава, каго нам не хапае? Сланоў. Аднак сланы не хамячкі. Дзе мы іх размесцім? У нас няма столькі месца. Але яго трэба знайсці. О, вы не паверыце. Я, здаецца, прыдумаў. Так-так, кажыце, я записываю. Мацільда Васильевна разгарнула нататнік і стала уважліва слухаць дырэктара. У нас ёсць дзіцячая пляцоўка? Ёсць. Вось мы яе і перабудуем пад сланоўнік. Зразумела? Вы маеце на ўвазе пляцоўку, у цэнтры якой расце стары дуб, так? Так. Я кажу менавіта пра яе. І яе нам трэба перарабіць за тыдзень, сказаў дырэктар, і Мацільда Васильевна згодна кіўнула. Тут нам нельга змаўчаць пра тое, што сведкамі гэтай размовы былі няпрошаныя госці. 3 белых мышанят. Знаёмцеся, Ясь Шустрынскі, мышаня з роду адважных сцяганосцаў. І верныя яго сябры Топці-Плюх і Хрум Мышкевічы. Яны панадзіліся хадзіць кожную раніцу ў кабінет дырэктара па смачнае і духмянае печыва. Абурэнню іх не было мяжы, калі яны пачулі гутарку дырэктара і сакратаркі. Бо гаворка ішла пра пляцоўку, на якой знаходзіўся іх дом – стары дуб. У каранях гэтага дрэва жылі каралеўскія белыя мышы. У кроне яго вялі гнёзды птушкі, а вавёркі займалі дупло. Расхваляваўшыся, Топці-Плюх зачапіўся за чайную лыжачку. Упаў, выпусціўшы печыва з лап, нарабіў шуму. Мышанят заўважылі. Мацільда Васильевна ў адно імгненне заскочыла на дырэктарскі стол і гучна запішчала. Дырэктар не разгубіўся, схапіў ранішнія газеты, скруціў іх трубачкай ды стаў пляскаць імі па стале, імкнучыся патрапіць па спрытных зладзюшках. На шум у кабінет дырэктара ўбег супрацоўнік заапарка. Ён стаў абараняць уцекачоў, падстаўляючы свае рукі пад газетныя ўдары дырэктара. «Вы хто? Што вы робіце?» – абурыўся начальнік. «Я супрацоўнік заапарка», – адказаў мужчына. «Імкнуся абараніць бедных звяркоў». Сябры не збіраліся здавацца і кацілі перад сабой пячэнькі, як колцы. Дабегшы так да краю стала, яны саскочылі ўніз і нырнулі ў шчыліну ў падлозе, спрытна працягнуўшы за сабой здабычу. «Гэта мышы! Яны сцягнулі маё печыва!» – абураўся дырэктар. «Мы ў заапарку, і мы павінны абараняць жывёл». «Што? Я вас паніжаю да дворніка!» «Я і так дворнік», – спакойна адказаў супрацоўнік заапарка. «Не варта іх баяцца. Гэта толькі мышаняты. Яны да смерці напалохаліся і больш сюды не вернуцца», – прамовіў ён і дапамог злезці са стала Мацільдзе Васильевне. Гучна цокаючы абцасамі, яна выбегла з кабінета. «Ідзіце прэч з майго кабінета, абаронца жывёл!» – выгукнуў дырэктар і паказаў дворніку на дзверы. Не спыняючыся ні на імгненне, мышаняты беглі падземнымі лабірынтамі, пакуль не выскачылі на вуліцу, дзе іх чакалі вавёркі. Мышаняты, закінуўшы пячэнькі ў дарожныя сумкі, заскочылі на вавёрак, як на коней, і паскакалі да хаты. Толькі каля старога дуба яны адважыліся спыніцца і абмеркаваць тое, што адбылося. «Фу, ледзь уцяклі! Больш так рабіць не будзем!» Ледзь пераводзячы дух, прамовіў Хрум.
Я так напалохаўся, што каленкі дагэтуль дрыжаць, сказаў Топ-Ці-Плюх. Пра ўсё, што мы пачулі, трэба абавязкова расказаць майму дзядулю, прапанаваў Ясь. Ён самы стары і самы мудры ў нашым родзе. Так, абавязкова. У адзін голас пагадзіліся сябры. Перш чым разысціся, яны падзялілі пячэнькі паміж усімі. Ваверчаняты паскакалі да сябе ў дупло, а мышаняты пабеглі па вулачках падземнага мышынага горада у норку Ясевага дзядулі, які быў старым генералам. Раздзел 2. У нары Шустрынскіх, як заўсёды, было вельмі утульна. На падлозе ляжалі дыванкі ручной працы, на сценах былі фатаграфіі ўсёй сям'і. Недалёка ад іх вісеў насценны гадзіннік з коткай замест зязюлі, якая кожную гадзіну адмяуквала час. У цэнтры пакоя стаяў круглы стол і крэслы са спінкамі, кніжная шафа, старадаўні камін і крэсла-качалка. У гэтым крэсле, захутаўшыся ў ваўняны клятчасты плед, драмаў стары генерал Мышаслаў Шустрынскі. За сталом сядзела маленькая і немагчыма міленькая мышка Мар'яна Мышульская, якая была пры старым генерале кніганосцам. Яна чытала яму нейкую кнігу. У норку ўбеглі ўсхваляваныя мышаняты і наперабой сталі расказваць пра тое, што здарылася. Дед, ну мы і трапілі ў гісторыю. Ого, мы падкраліся да талеркі па пячэнькі, а яны кажуць, што ўсё разбураць і перабудуюць. А Топ-Ці-Плюх зачапіўся за лыжку, а яна як запішчыць, як скочыць на стол. А яна з газетай, тады ж бац, бах, бах, бах. Так страшна было, але мы не разгубіліся, пакацілі пячэнькі, а яны ўсё крычаць і б'юць газетай. У мяне ўсё жыццё перад вачыма праляцела. Потым прыбег нейкі дзівак і абараніў нас сваімі лапамі. Потым мы ў шчыліну ў падлозе шмых і на вуліцу. Там нас чакалі вавёркі, мы на іх і дадому. А яны крычаць, жудасць. Увесь гэты аповед суправаджаўся эмацыйнымі жэстамі, але ні генерал, ні Мар'яна нічога не зразумелі. «Мне здаецца, яны хочуць нам нешта паведаміць?» – запытала Мар'яна. «Падай, калі ласка, ім вады. Можа, яны супакояцца, і тады, магчыма, мы зразумеем, што іх так расхвалявала». Мар'яна шмыгнула ў суседні пакой норку і прынесла паднос, на якім стаяў графін з вадой і шкляначкі. Мышаняты выпілі вады, трохі аддыхаліся і ўжо спакойна распавялі ўсё, як было. Дзеда гэтая навіна збянтэжыла. Ён стаў вельмі сур'ёзны, змоўк, а потым прамовіў. «Будуць вялікія перамены, а вас, моладзь, папрашу прыслухацца да маіх слоў, калі ўжо вы прыйшлі па параду. Вашы недарэчныя паводзіны ледзь не прывялі да вялікай бяды. Вы маглі загінуць. Гэта раз. Вы кралі печыва. Гэта два. Вы падарвалі мышыны аўтарытэт у вачах людзей. Гэта тры. І ў мяне ёсць падазрэнне, што тая бедная жанчына больш ніколі не зможа гаварыць па-чалавечы, а будзе толькі пішчаць». «Дед, але можа гэта да лепшага? Хоць будзе казаць зразумела, а то я пра слова разумеў яе». «Лепш бы ты ў школе вучыў чалавечую мову. Для ўсёй кампаніі паведамляю, вы пакараныя». «Ну вось, распавялі на сваю галаву. Лепш бы самі ва ўсім разабраліся», – бубнілі сабе пад нос мышаняты. «Папрашу не абурацца, а разысціся па норках. Заўтра стане зразумела, што будзем рабіць». Раздзел 3. Ужо на наступны дзень усё закруцілася, завярцелася, затрымцела, застукала. Людзі пачалі будаваць пляцоўку для сланоў. І як толькі на лужку пачалося будаўніцтва, над паверхняй зямлі з'явілася цікаўная белая мыска ў шлеме, як у лётчыка, і з акулярамі зверху шлема. Ясь Шустрынскі дастаў бінокль і пачаў разглядаць, што там робяць людзі. Побач з ім з'явілася Мар'яна. Шчокі і кончык хваста Яся ад збянтэжанасці паружавелі. «Вось ты дзе!» – сказала Мар'яна. «Цябе бабуля і дзядуля шукаюць». «Але ж я толькі выйшаў з норкі!» – адказаў Ясь. «А што ты тут робіш? Дзе твае сябры? Дзіўна, што ты адзін». Не паспела яна сказаць гэта, як побач з Ясем з'явілася двое верных сяброў – браты Хрум і Топ-Ці-Плюх Мышкевічы. «Вы нешта задумалі!» – здагадалася Мар'яна. «Напэўна, зноў хочаце пакатацца на вавёрках?» «Напэўна!» – у адзін голас з'едліва сказалі браты. «Не, мы кожны раз прыдумляем нешта новае», – сказаў Ясь. «Так? А што?
возьмите меня с собой, пачала прасіцца Мар'яна. Не можам, у цябе няма шлема. Што? Без шлема ніяк нельга? Здзівілася яна. Магчыма, сёння мы адправімся ў палёт, адказаў Ясь. Калі толькі нам удасца дамовіцца з адным знаёмым летуном. Ура! Выгукнуў Топ-Цеплюх і радасна зайграў на флейце. Шупер! Толькі дагрыжу пяшэньку! З поўным ротам прашапялявіў Хрум Мышонкін. Але цябе ж бабуля прасіла сабраць ягад для начыня ў плюшкі, сказала Мар'яна. Шум і грукат, які данёсся з будаўнічай пляцоўкі, спалохаў мышанятаў, і тыя ў адно імгненне шмыгнулі ў норку і кулём пакаціліся ўніз. Уся кампанія апынулася каля ног бабулі, якая шукала свайго ўнука. Мы тут спалохаліся шуму, і ягад я не набраў. Блытана залапатаў Ясь, спрабуючы апраўдацца. Ох, як добра, што я вас знайшла, уздыхнула бабуля. А што здарылася? Здзіўлена запытаў Ясь. Будуць вялікія перамены, яны прынясуць нам мала добрага. А што дрэннага можа здарыцца? Людзі часта нешта робяць на гэтай пляцоўцы, спытаў Топ-Цеплюх. Хопіць пытанняў, хутка ўсе па норах, строга адказала бабуля. І мышаняты, махнуўшы хвосцікамі на развітанне, пабеглі па вузкіх вулачках падземнага горада у свае хаткі-норкі. Праз некалькі дзён будаўніцтва на пляцоўцы было скончанае, а на чыгуначны вакзал прыехаў цягнік з вельмі незвычайным грузам. Прывезлі маладых афрыканскіх сланоў. Дарагіх гасцей урачыста пад гукі духавога аркестра завялі ў заапарк і выпусцілі ў прыгатаваны для іх вальер. Навасёлы хутка асвоіліся і сталі бегаць, тупаць і пхацца. Бегалі і пхаліся яны так, што бурылі ўсё, што было ў іх у вальеры. На наступны дзень, калі адзначалася стагоддзе заапарка, амаль усе жыхары прыйшлі сюды, каб адзначыць гэтую падзею. Дырэктар хадзіў па дарожках у суправаджэнні Мацільды Васильеўны і прымаў віншаванні ад наведвальнікаў. Дайшоўшы да вальера са сланамі, ён аслупянеў. Ён не чакаў убачыць такога бязладдзя. Што здарылася? Чаму тут такі беспарадак? Усклікнуў ён. Не можам з імі справіцца. Вінавата прапішчала сакратарка. Ядуць, п'юць, бегаюць. І ўсё, што мы для іх зрабілі, ламаюць. Не хочуць яны нікога слухацца. Як? Разлаваўся дырэктар. Вы не можаце знайсці падыход да такіх мілых жывёл? Пакуль яны гаварылі, то не заўважылі, як адзін са сланоў гуляючы скіраваў на іх хобат. А калі заўважылі, то было ўжо позна. Ён быццам са шланга абдаў іх халоднай вадой. Мой касцюм! Што гэта такое? Закрычаў дырэктар. Вось бачыце, нявыхаваныя жывёлы, уздыхнула Мацільда Васильеўна. Яны падмочваюць рэпутацыю нашай прыстойнай установы. Вы разумееце, што калі так будзе адбывацца, гнеўна прамовіў дырэктар, то нашаму заапарку не бачыць пятай зоркі, як уласных мышэй. Цьфу ты, вушэй! І як аказалася, дырэктар меў рацыю. Камісія, якая прыехала на стагоддзе, так і не дала заапарку пятай зоркі, нават нягледзячы на юбілей. Разбураны вальер са сланамі ўсё сапсаваў. Тады дырэктар вырашыў пайсці на крайнія меры. Ён размясціў у мясцовай газеце такую аб'яву. Тэрмінова! Патрабуецца наглядчык-утаймавальнік у заапарк для працы са сланамі за ўмераную плату. Але ніхто з наглядчыкаў-утаймавальнікаў так і не змог справіцца са сланамі. Нікога сланы не хацелі слухаць. Што ж рабіць? Хто іх супакоіць? Бо яшчэ трохі, і яны разнясуць увесь заапарк. Днём і ноччу такія думкі не давалі супакою дырэктару. Раздзел 4. Са з'яўленнем сланоў мірнае жыццё мышанятаў скончылася. Калі сланы пачыналі гуляць, весяліцца і бегаць у сваім вальеры, уся зямля пачынала дрыжаць. Мышыныя домікі былі разбураныя. Захаваліся толькі тыя, якія былі пабудаваныя глыбока пад зямлёй, сярод каранёў разгалістага дуба. Больш ніхто не спяваў вясёлых песень, не танчыў пры поўным месяцы. Усе сядзелі і трэсліся ад страху. Здаецца, ніхто не можа кінуць сланам выклік. На 5-й дзень знаходжання сланоў у загоне на небе паказалася поўня. І ў яе святле на каранях старога дуба з'явіўся сілуэт, усім нам ужо знаёмага мышаняці.
У адной руцэ ў яго была марская ракавіна, у другой ён трымаў сцяг з сілуэтам белай мышы ў кароне і са шчытом на спіне. Мышаня ўваткнула дрэўка сцяга ў зямлю паміж каранёў дрэва, падняло марскую ракавінку ў гору і загудзела. Усе насельнікі мышынага горада пачулі пранізлівы і трывожны гук. Гэта быў сігнал збору на мышыную нараду. Мышы ішлі са страхам, мармычучы сабе пад нос. Пэўна ж, гэта ўсё звязана са сланамі. Але як жа з імі змагацца? Мы маленькія, а сланы такія вялікія. Так, паціху пераадольваючы страх і сумневы, мышы сабраліся на вялікую нараду, якая праходзіла заўсёды на камяні каля старога дуба. На вяршыні гэтага каменя стаяў цяпер сцяганосец Ясь. Як толькі ўсе сабраліся, побач з'явіўся старэйшына роду каралеўскіх белых мышэй. Ясеў дзед, Мышаслаў Шустрынскі. Абапіраючыся на кій, ён паправіў на сабе блакітную мантыю, чорныя круглыя акуляры, падняў лапку ўверх і папрасіў цішыні. «Хоць я і сляпы, дзеці мае, але не глухі», – пачаў ён. «Я чую не толькі словы, але і тое, як скаваныя страхам б'юцца вашыя сэрцы. Спяшаюся сказаць вам добрую навіну і адказаць на вашыя пытанні. Выйсце ёсць. Перамога будзе за намі». Але на гэта пачуліся незадаволеныя галасы з натоўпу. «Што ж вы прапануеце? Аб'явіць вайну?» Старэйшы кіўнуў. «Ты аддаеш нас на смерць!» Зноў запярэчыў нехта. «Не, я пражыў нашмат больш, чым вы, і навучыўся шмат чаму. Я прашу выслухаць мяне да канца. Адна з нашых балад распавядае, як белыя каралеўскія мышы вырашылі даць адпор злому і падступнаму бенгальскаму тыгру, які сваім ровам перашкаджаў нам і нашым суседзям жыць. І як мы з ім біліся і атрымалі перамогу пры дапамозе нашай мудрасці і кемлівасці, дадзенай нам звыш. Вы хочаце сказаць, што мы змагаліся з тыграм і перамаглі яго? І што гэта ўсё не байкі, а праўда? Хачу патлумачыць тым невукам, якія дрэнна засвоілі ўрокі гісторыі і музыкі, што ў баладах апісваецца шчырая праўда. Акрамя таго, доказы той падзеі – гэты стары тыгр, які жыве ў клетцы па суседстве з намі, і я, ваш пакорны слуга з роду сцяганосцаў». Здзіўленыя мышы папрасілі генерала нагадаць гэтую баладу, і Мышаслаў Шустрынскі заспяваў, тупаючы лапкай у рытм. Напружаная атмасфера неяк сама сабой знікла, а натхнёныя песняй мышы акрыялі духам. «Дык што ж ты прапануеш, наймудрэйшы з мышынага племя?» – гучна запыталася адна з мышэй. «Дзеці, каб перамагчы гэтага вялізнага ворага, нам неабходна паглядзець на праблему з іншага боку». «Ды як на слана не глядзі, ён усё роўна слон». «Яно так, ды не так», – хітра усміхнуўся старэйшына. «Хто мае вушы, той пачуў, як мы атрымалі перамогу над бенгальскім тыграм. Прыгожая песня, вось і ўсё», – пачуўся з'едлівы галасок з натоўпу. «Важна знайсці слабое месца ў праціўніка і ўжыць гэтыя веды з усёй мудрасцю і кемлівасцю. Як у гэтай баладзе. Наступнай ноччу мы збяромся для выбару правільнай стратэгіі ў барацьбе са сланамі. Хутка світанак, і сланы прачнуцца. Пара разыходзіцца, я ўсё сказаў». Старэйшына развярнуўся і пайшоў, абапіраючыся на лапу свайго кніганосца. Нарада скончылася. Яй Шустрынскі затрубіў марскую ракавіну. Здзіўленыя словамі наймудрэйшага, з надзеяй у сэрцы мышы вярталіся ў свае норкі. Раздзел 5. Упершыню за доўгі час у мышыным горадзе ніхто не спяшаўся на працу. Усё жыццё ў ім як быццам замерла. У кожным доміку норцы ішло бурлівае абмеркаванне таго, як жа перамагчы сланоў. Тым жа займаліся і ў радавым гняздзе сцяганосцаў. Мышаслаў Шустрынскі сядзеў у сваім любімым крэсле-качалцы каля каміна.
Побач з ім сядзела Мар'яна, а па пакоі хадзіў яго ўнук і разважаў пра магчымую бітву. Ведаеш, дзед, я безумоўна цябе паважаю, але тое, што я бачу, кажа зусім пра іншае, чым ты казаў падчас нарады. Я маленькі, а слон велізарны. Як жа я змагу яго перамагчы? Нядаўна ў пота я схадзіў у лагер ворага. Ну, ты сам разумееш, трэба ж было разведаць, што і як. Увечары я дамовіўся са стрыечным братам нашай суседкі Вавёркі. Гэта з кім яшчэ? Здзівіўся дзед. З Вавёркай-палятухай. Гэта для таго, каб нам вельмі хутка зганяць на перамовы да сланоў. Я сабраў заплечнік і адправіўся ў шлях верхам на Вавёрцы-палятусе. Даляцеў я вельмі хутка. І яшчэ ў паветры зразумеў, што моя задума асуджаная на правал. Сланы такія вялікія! Мышаня вылупіла вочы і расставіла лапкі ў бакі, імкнучыся паказаць неверагодныя памеры сланоў. Але адступаць не было куды. Мы прызямліліся проста на вуха слану. Для таго, каб ён мяне заўважыў, я на ўсю моц запішчаў яму ў вуха. Слон падскочыў і стаў трэсці галавой. Я паляцеў уніз пад яго ногі. І калі б не Вавёрка, то хто ведае, што са мной было б. Палятуха падхапіла мяне ў паветры і занесла на дрэва, якое расло непадалёку. Мы перавялі дух і паспяшаліся дамоў. Эх, моладзь! Пахітаў галавой Мышаслаў. Калі слухаць не навучышся, то жыццё цябе само навучыць. Ты разумееш, што мог сам загінуць і загубіць свайго летуна? Мышаняці стала сорамна. Ясь апусціў галаву. Даруй мне, дзед. Урэшце прашаптаў ён вінавата. Дарую, а на сланоў ты не так глядзіш. Важна глядзець сэрцам і верыць у перамогу. Дзядуля, ты мяне канчаткова заблытаў. Раскажы мне лепш, адважны нашчадак з роду мышыных сцяганосцаў, чаму ты добраму навучыўся, праслухаўшы баладу пра бітву мышынага народа і бенгальскага тыгра? Ну, мы ж сабраліся разам і перамаглі тыгра. Не зусім упэўнена адказаў унук. Ты слухаў песню павярхоўна. Чаму вас толькі вучаць у школе? Дзядуля, я ўсё хацеў у цябе спытаць, а як табе ў галаву прыйшла такая дзіўная ідэя пайсці вайной на тыгра са шлангам? Табе праўда гэта цікава? Так, вядома. Мышаня паставіла свабоднае крэсла бліжэй да дзеда. Тады слухай, у тыя дзіўныя часы жыла каля нас адна мілая бабулька, Ларыса Пятроўна Пацукоўская. Яна ведала маю любоў да кніг і ўсяго, што з імі звязана. Таксама Ларыса Пятроўна любіла плюшкі тваёй бабулі і часцяком прыносіла да нас кнігі або старонкі ад кніг і мяняла іх на бабуліны плюшкі. А ты ведаеш, мой хлопчык, якія гэтыя плюшкі смачныя, сказаў дзед і аблізнуўся. І вось неяк яна прынесла да нас у норку некалькі старонак кнігі, якую забыў адзін з наведнікаў заапарка. Я абмяняў старонкі на пару плюшак і пачаў з цікаўнасцю вывучаць, што там напісана. І што ж ты там прачытаў такога, што так адважна пайшоў на тыгра? Запытаў Ясь. Гэта былі старонкі самай мудрай з чалавечых кніг, якую яны маглі толькі напісаць, Бібліі. Там я прачытаў вельмі цікавую гісторыю пра Бога, творцу неба і зямлі і ўсяго, што на ёй. Хачу заўважыць, што ён стварыў і наш род каралеўскіх белых мышэй. Праўда? Не перапыняй дзеда, сказала бабуля, якая ўвайшла ў пакой якраз тады, калі дзед пачаў аповед. І там апісвалася гісторыя пра аднаго чалавека, Ёну, які апынуўся ў жываце ў велізарнага кіта. Ёна стаў прасіць пра дапамогу ў Бога. Бог пачуў і дапамог яму. Ух ты! Потым адбылося яшчэ больш дзіўнае. Бог пагаварыў з кітом. І кіт зрабіў тое, што яму было загадана. Ты што?
Бог творца неба і зямлі і ўсяго, што на ёй, размаўляў з марской істотай. Мышаняты слухалі старога генерала, не зводзячы з яго вачэй. Так было напісана на гэтых старонках. І я падумаў, а можа, Бог пачуе і мяне? Я залез у шафу і ціхенька папрасіў у яго дапамогі і мудрасці ў барацьбе з тыграм. Я слоў у адказ не пачуў, але ў шафе незразумела адкуль з'явіўся ветрык. Ён быў такі цёплы і пяшчотны. Ветрык ласкава дакрануўся да мяне, і ад гэтага дотыку стала вельмі добра. Хваляванні разляцеліся з сэрца, як спалоханыя птушкі. Святло і ўпэўненасць у перамозе напоўнілі мяне. Толькі цябе магла наведаць такая дзёрзкая думка пагаварыць з творцам, сказала бабуля і пагладзіла па плячы мужа. А потым сама працягнула гісторыю. З радасці дзед выскачыў з шафы, ледзь не зламаўшы дзверцы. Бегаў па норцы і казаў, што ён абавязкова знойдзе спосаб, як перамагчы тыгра, і што Бог яму абавязкова дапаможа. Потым ён пагрузіўся ў чытанне кніг пра тыграў і прыдумаў спосаб, як без праліцця крыві паставіць тыгра на месца. Твой дзед малайчына. Дзякуй Богу за перамогу, сказаў дзед. Каб тыгра перамагчы, я даведаўся пра тыгра ўсё. Чым сілкуюцца, якія ў іх звычкі, што яны любяць і што ненавідзяць. А не любяць гэтыя кошкі халоднай вады. І, скарыстаўшыся гэтым веданнем, мы пайшлі на ворага. Так, я ведаю, кіўнуў унук. Вы дружна сабраліся разам, узялі шланг для паліву лужкоў, падцягнулі яго ў патрэбнае месца ў патрэбны час і палілі драпежніка са шланга. А трое адважных павесілі на сценцу ў вальеры правілы паводзін тыгра ў зоапарку. І ён больш ніколі не хуліганіў, а ў нас быў банкет на ўвесь свет, сказаў Ясь, а тады раптам выгукнуў. Я зразумеў! Важна знайсці ўразлівае месца ў ворага! Дзед усміхнуўся, а натхнёная мышаня спытала. Дзед, а ў цябе ёсць кніга пра сланоў? Ёсць, вядома. Дай мне, калі ласка. Прынясі мне энцыклапедыю пра сланоў, мой верны кніганосец. Папрасіў ён у Мар'яны, і тая хоценька пабегла ў бібліятэку ды прынесла энцыклапедыю. Вось яна, сказаў Мышаслаў Шустрынскі, пагладжваючы і абмацваючы кнігу. А цяпер, не губляючы ні хвіліны, за справу. Ты неяк хваліўся мне, што засвоіў тэхніку хуткага чытання ў мышынай школе. Сядай і чытай. Вось табе ў дапамогу мой кніганосец. Наогул, я і сам магу, бянтэжачыся і чырванеючы, адказаў Ясь. Мар'яна стаяла, цярэбічы лапкамі ружовы бантик на кончыку хваста. Не спрачацца, а выконваць. Праз пару гадзін я прачнуся і спытаюся ў вас. Ці знайшлі вы ахілесаву пяту ў сланоў? Гэта што яшчэ такое? Здзівіўся ўнук. Я кажу пра слабыя месцы сланоў. А Ахілес гэта нейкі вядомы слон? Вядома, не. Ну, пра Ахілеса я раскажу табе як-небудзь пазней. А цяпер давай, час ідзе, а ты яшчэ не прачытаў ні старонкі. Я паставіў пясочны гадзіннік. І памятай, хто ты ёсць. У сэнсе, я ж гэта ведаю. Ты нашчадак каралеўскіх белых мышэй з роду адважных сцяганосцаў. Мацуйся, мой хлопчык. Старэйшына пакруціўся ў сваім крэсле-качалцы, адклаўшы акуляры, прымасціўся, накрыўся пледам і захроп, мармычучы сабе пад нос, што ён на хвілінку і што ён усё чуе. А моладзь тым часам пагрузілася ў чытанне энцыклапедыі. Праз нейкі час па ўсёй нары разнёсся духмяны пах. Зарыпелі дзверы. У пакой з кухні ўвайшла бабуля, трымаючы паднос з духмянымі плюшкамі, прысыпанымі цукровай пудрай. Вайна вайной, а абед па раскладзе. Прашу ўсіх садзіцца за стол. Прачынайся, мой генерал, сказала яна, цмокнуўшы каханага мужа ў шчаку. Пакуль дзед прачынаўся, паціраючы вочы і пацягваючыся, за сталом ужо сядзелі двое мышанятаў. Дарагая, ну што ты робіш?
Ты ж расхалоджваеш нашу мышыную дысцыпліну. Вораг топчацца ў літаральным сэнсе ў нас па галовах, а ты тут са сваімі немагчымымі плюшкамі. Сказаў і аблізнуўся стары ваяка. Я не разумею, чым ты незадаволены. Ты ж генерал у адстаўцы, а яны наогул яшчэ зусім малыя. І ты такіх малютак хочаш адправіць на вайну са сланамі? Папрашу не прыніжаць нашай мышынай годнасці і ціснуць на яе плюшкамі. І што гэта вы тут расселіся? Выканалі мой загад. Генерал, ваш загад выкананы, адказаў Ясь. Энцыклапедыя прачытаная, 5, а дакладней ногі абследаваны. Як? Ужо? Здзівіўся дзед. Тады неадкладна. Карту-схему з выявай слана на стол. Папрашу пра слабыя месцы падрабязней. А калі ж плюшкі? Яны зусім астынуць, уздыхнула бабуля. А плюшкі потым, моя дарагая фея рондлікаў патэльняў. Дзед у цябе крэмень, шэптам сказала Мар'яна Ясю, захапляючыся вытрымкай генерала. Сямейная рада доўжылася нядоўга, бо ўсё, што прапанаваў унук, спадабалася старому ваяку адразу. Я ў табе не памыліўся. Ты малайчына. За гутаркамі дзень праляцеў непрыкметна хутка, як кропля расы падае з кветкі на зямлю. Насценны гадзіннік з коткай прамяўкаў поўнач. А цяпер пара. Наперад, адважны сцяганосец. Падбадзёрыў Мышаслаў унука. Дзед, ты думаеш, нас падтрымаюць? Без сумневаў, кіўнуў ён. З гэтымі словамі усё сямейства пайшло на мышыную нараду. Раздзел 6. Калі ўсе мышы сабраліся, Мышаслаў пачаў выступ. У нас быў цэлы дзень для вывучэння складанага і жыццёва важнага пытання. І сёе-тое мы прыдумалі, ды хочам падзяліцца гэтым планам з вамі. Занясіце карту з выявай слана. Загадаў Мышаслаў, і калі карту ўнеслі, працягнуў. Мы вывучылі ўсё пра жыццё сланоў і прыйшлі да высновы. Самае слабое месца ў іх – гэта ногі. Калі сказаць больш дакладна, яны баяцца козыту. Слабое месца ногі? Пранёсся шэпт па натоўпе. Сланы баяцца козыту? Генерал, вы што, прапануеце заказатаць сланоў? Мышкі дружна засмяяліся. Генерал вытрымаў паўзу. Потым падняў лапку ўгору. Некаму наш план можа здацца вар'яцкім. Маўляў, што такое танцы на нагах у сланоў? Але, па-першае, гэта нам па сілах. Па-другое, усё, што нам трэба, у нас ёсць. Песні адважных мышанятаў, вясёлыя музыканты Топ-Ці-Плюх і Хрум-Мышкевічы. А таксама, думаю, знойдзецца група танцораў, смелых і бясстрашных, якія не збаяцца босымі лапкамі паказатаць сланоў, якія спяць. Гэты паход будзе ўзначальваць мой унук Ясь. На яго складаецца важная місія азнаёміць сланоў з правіламі паводзін. У адваротным выпадку дэсант з вясёлымі і адважнымі танцорамі наведае іх зноў. Прашу ўсіх удзельнікаў выйсці наперад і стаць у кола. Нядоўга думаючы, усе жыхары мышынага горада сталі ў 3 кругі. У першым стаялі самыя смелыя і адважныя танцоры ды спевакі. У другім воіны ў поўнай амуніцыі з дзідамі, дроцікамі і мячамі. І трэці круг быў з простых жыхароў мышынага горада. Усе былі настроены рашуча. Дзед, усе гатовыя, што скажаш? Запытаў Ясь. Памятайце, насельнікі мышынага горада, нам патрэбны будзе незвычайны бой. Нашай зброяй будуць не дзіды і дроцікі, а музыка, танцы, песні і смех. Музыкаў і спевакоў папрашу старанна падрыхтавацца, усім раздаць словы спеваў. Танцоры, паўтарыце танцы. Ніякай колючай і рэжучай зброі з сабой не браць. Мастакам падрыхтаваць дошку са спісам правілаў паводзін у заапарку. Збор праз суткі. А поўначы тут, на камені. Раздаўся гук трубы, і нарада закончылася. Ясь Шустрынскі непрыкметна для ўсіх аддзяліўся ад натоўпу. Ён пайшоў у сваё любімае зацішнае месцейка, каб пасядзець ды падумаць. Думкі ж яго, як рой пчол, насіліся ў галаве, а на сэрцы было цяжка і неспакойна.
Раздзел 7. Прыйшоўшы на месца, ён паслаў на каменьчык лісток трыпутніка і сеў. Бог, творца неба і зямлі, і ўсяго, што засяляе яе, а таксама і мышэй. Паслухай мяне, калі ласка, і дапамажы мне. Як ты дапамог майму дзеду тады, калі злосны бенгальскі тыгр перашкаджаў нам жыць. Кажу табе, як ёсць. Мне вельмі страшна. Заўтра я павінен узначаліць гэтую бітву. Я і мой народ вельмі маленькія, а сланы такія вялікія. А мы задумалі атрымаць перамогу, заказытаць іх пры дапамозе танцаў на іх нагах, а потым уручыць ім правілы паводзін у заапарку. Дай мудрасці, што і як зрабіць. Дапамажы. Можа, дай знак, які падкажа, або скажы, што я не ведаю. Ён сядзеў моўчкі. Раптам сярод лугавых траў падзьмуў ціхі і цёплы ветрык. Ён закрануў мышаня, як быццам хтосьці нябачны пагладзіў яго па галоўцы. У яго на сэрцы стала лёгка і добра. Мір і супакой запоўнілі сэрца, як малако напаўняе пустую шклянку. О, што гэта? Бог пачуў мяне? Ты пачуў маленькае мышаня і даў мне адказ. Ого! Я збегаў па камені, танцаваў і пішчаў на ўсё горла. Дзед мяне не падмануў! Бог побач! Ён чуе ўсіх, хто звяртаецца да яго. Мышаня саскочыла з каменя і пабегла з усіх ног да сваёй норкі. Яго вяртання з нецярпеннем чакалі дзядуля і бабуля. Я забег у дом і ўжо з парога пачаў дзяліцца радаснай навіной. Дзядуля, бабуля, Бог ёсць, ён пачуў мяне, мы пераможам! Што ты яшчэ прыдумаў, Гарэза? Здзіўлена запытала бабуля. Як я разумею, ты размаўляў з Богам, пра якога я табе расказваў? З усмешкай запытаў дзед. Так, менавіта з ім. Я расказаў яму пра наш план і папрасіў яго рады. Ён крануў мяне і пагладзіў мяне па галоўцы, і на сэрцы стаў мір і спакой. Цяпер я спакойны і упэўнены ў заўтрашняй перамозе. Я ж табе гаварыў, што Богу ёсць права да ўсіх яго стварэнняў, і да мышэй у тым ліку. Гляджу я на вас дваіх і разумею, што ты, Ясь, такі ж, як твой дзед у маладосці. Расчулена прамовіла бабуля. Дык ёсць у каго? Сказаў дзед і з важным выглядам падкруціў вусы. Ой, што з вамі рабіць, любімыя мае ваякі? Дарагая, запрашаю цябе заўтра на танцы пры поўным месяцы. Пайшлі, узгадаем маладосць, сказаў дзед і зрабіў нязграбны рэверанс. Усе прысутныя засмяяліся, а бабуля зрабіла рэверанс у адказ і мовіла. Са сваім каханым генералам ды пад нашымі сцягамі хоць на край свету. Затым яна ўзяла мужа і ўнука пад рукі. Ну, а цяпер спаць. Заўтра шмат працы. Раздзел 8. Увесь наступны дзень, да самага позняга вечара, у мышыным горадзе ішла падрыхтоўка да танцавальнай бітвы. Калі ж настала ноч, сцяганосец затрубіў сваю ракавіну, апавяшчаючы ўсіх пра збор. Мышы хутка сабраліся ў прызначанай месцы і адправіліся ў дарогу. Сланы ў гэты час бесклапотна спалі на сваёй любімай палянцы непадалёку ад штучнага вадаёма. А мышыны атрад шпарка прабіраўся да мэты вядомымі толькі ім сцежкамі. Пачалі мышы сваё вясёлае і небяспечнае мерапрыемства з пацешнага танца маразуля. Мышы размясціліся групамі хто дзе, і толькі атрад смельчакоў на чале з Ясем адправіўся на лапы да сланоў. Драўляныя дошчачкі з правіламі павесілі на камень, які знаходзіўся тут жа ў слановым вальеры. На знак Яся Шустрынскага ўсё пачалося. Наперад выйшла група музыкаў. Дырыжыраваў ім топ-ціплюх кончыкам хваста, а сам граў на дудзе. Яго брат граў на барабане. З імі яшчэ было два музыканты. Васіль, у якога была лютня, і Мар'яна, якая грала на флейце. Музыкі пачалі ціхенька, а затым паступова павялічвалі гук і рытм. Танцоры ж у гэты час скакалі на лапах у сланоў, трымаючы адзін аднаго за лапкі. І вось праз сон сланы пачулі вясёлую музыку ды адчулі, як нейкія дзіўныя звяркі танчаць у іх паміж пальцаў і казычуць іх. І замест таго, каб разлавацца, стаць на ногі ды затаптаць звяркоў, што іх пабудзілі,
Сланы селі і пачалі смяяцца. Ім было вельмі казытліва і весела. Маленькія танцоры не супакойваліся, танчылі і таксама смяяліся ад таго, што ім было смешна глядзець на велізарных сланоў, якія вельмі пацешна смяюцца. Праз смех і слёзы сланы паспрабавалі размаўляць з мышамі. Вы хто такія? Мы шмат розных звяроў бачылі, але такіх вясёлых і гарэзных ніколі. Я Шустрынскі, мышаня з роду адважных сцяганосцаў, а гэта мая сям'я. Вы навошта нас пабудзілі, казыталі, а яшчэ і рассмяшылі нас аж да слёз. Я злаўчыўся і скокнуў слану на хобат. Слон звёў два вокі да носа, спрабуючы разгледзець мышаня. Ясь пракрычаў: Мы прыйшлі да вас пазмагацца не мечам і дзідай, а танцамі, песнямі ды смехам. І мы перамаглі вас. Вы ляжыце на спіне і смеяцеся, і не робіце нікому ніякай шкоды. Мы шкодзілі? Здзівіўся слон. Каму, калі? Можа, вы нас з кімсьці зблыталі? Падхапілі іншыя, перабіваючы адзін аднаго. Мы елі, пілі, гулялі, але нікога не крыўдзілі. Вы так былі захопленыя сабой і ўсім, што робіце, што не заўважылі тых, хто жыве побач з вамі. Узыход сонца прабіўся праз галінкі дрэў у нябесную вышыню. Ясь Шустрынскі працягваў сваю палымяную прамову. Агледзьцеся больш уважліва і скажыце, што вы бачыце. І ён працягнуў падзорную трубу слану, на хобаце якога сядзеў. Той прыклаў яе да вока і замер, як быццам у першы раз убачыў наваколле. Усім сланам вельмі захацелася паглядзець у падзорную трубу. І падчас гэтай бойкі яны зламалі яе. Мышаня спачатку занервавалася, а потым сказала: Свет вакол вас такі ж далікатны, як і моя труба, у якую вам так хацелася паглядзець. Вы частка гэтага свету, і мы таксама. Вы вялікія і моцныя, а мы маленькія, але адважныя. І нам трэба жыць у міры і любові, не замінаючы адзін аднаму. Перад тым, як вы прыехалі, на гэтай велізарнай паляне было ціха і утульна. Вось тут стаялі арэлі. Ясь лапкай паказаў месца. Сюды прыходзілі чалавечыя дзеці, гулялі, нічога не руйнуючы. І за ўвесь гэты час нашы домікі, пабудаваныя ў каранях старога дуба, ні разу не былі разбураныя. А што зрабілі вы? Паглядзіце вакол, што вы зрабілі? І раптам з вачэй сланоў як быццам бы спала заслона, якая замінала ім бачыць усё, што адбывалася вакол іх. Кармушкі, паілкі, цацкі, пабудаваныя для сланоў людзьмі, былі разбураны. Кусты зламаныя, трава патаптаная. Стала ціха. І што ж нам рабіць? Запытаў адзін слон. Трэба навесці парадак і разабрацца ў правілах паводзінаў у заапарку, адказала адважная мышаня. Ясна. Што зламана паправіць? А пра якія правілы ты кажаш? Вось яны, чытайце. Але мы не ўмеем чытаць. Мы рана страцілі бацькоў. Нас забралі да сябе людзі, і мы ўвесь гэты час жылі ў іх. Але нас часта перадавалі з рук у рукі, і таму мы не паспявалі вывучыць іх мову, а яны нашу. Я таксама яшчэ не бачыў ніводнага чалавека, хто б мог зразумець мову звяроў, сказаў Ясь. Нас прывозілі на месца, кармілі, паілі, штосьці казалі. Мы не разумелі, чаго яны хочуць, і рабілі так, як лічылі патрэбным, за што і атрымлівалі. Хутка і ў гэтых людзей цярпенне скончыцца, папярэдзіла мышаня. Вас могуць зноў куды-небудзь адправіць. Ці не час змяняцца? Мы навучым вас разумець мову людзей, чытаць. Сланы пераглянуліся. Мы згодныя. Калі пачнём? Зараз. Давайте для пачатку расчысцім пляцоўку, а ўвечары мы з вамі збяромся пад старым дубам і азнаёмімся з правіламі. Добрая ідэя! Пачалася раніца новага дня і можна брацца за працу. Раздзел 9. З самай раніцы сланы наводзілі парадак. За працай яны не заўважылі, як ля вальера сабраліся людзі. Дырэктар, Мацільда Васильевна і дворнік глядзелі, не адрываючы вачэй. «Што гэта з імі адбылося?» – спытаў дырэктар. «Пані дырэктар, ды я сам не ведаю», – паціснуў плячыма дворнік. «Глядзіце, якія разумныя жывёлы! Паправілі тое, што разламалі, а галоўнае, майструюць нешта новае. Цуд нейкі! Чым вы іх учора кармілі? Хто з імі працаваў?» «Я з імі і працаваў. Усё як звычайна, кармілі, паілі.
Нічога асаблівага. Вы больш дворнікам не працуеце, сказаў дырэктар. Дворнік абмяк і прысеў на камень. Я патройваю вам заробак за тое, што вы змаглі выхаваць 3 сланоў, працягнуў дырэктар заапарку. І прызначаю вас галоўным наглядчыкам-утаймавальнікам. І, дарэчы, павесці гірлянду на дуб, каб упрыгожыць месца і прывабіць больш наведнікаў. Дворнік спрабаваў сказаць, што гэта не ён. Аднак дырэктар не хацеў яго слухаць. Ён хутка развярнуўся і пабег па сцежцы да офіса, акрылены добрай навіной. За ім бегла сакратарка і пісклявым голасам казала нешта накшталт таго, што толькі пад вашым пільным кіраўніцтвам мог адбыцца такі цуд. І яшчэ штосьці, але гэта ўжо не было чуваць дворніку. Ён сядзеў на камені, а ў галаве насіліся думкі. Гэта ж божы цуд нейкі. Быў дворнік, а стаў наглядчык-утаймавальнік сланоў. А ў дзяцінстве я так марыў быць дрэсіроўшчыкам жывёл, а тут на старасці гадоў павышэнне атрымаў. Відаць, анёл мой нябесны за мяне пахадайнічаў. Гэта ж трэба! Мара дзяцінства спраўдзілася. Раздзел 10. За працай час прайшоў хутка, сланы наводзілі парадак на пляцоўцы, а мышы рыхтаваліся да свята ў гонар перамогі. Вечар не замарудзіў сябе чакаць. На небе з'явіўся месяц з россыпам зорак. Гірлянда, якую паспеў павесіць дворнік, асвятляла месца побач з дубам мяккім блакітнаватым святлом. Мышы вынеслі святочныя пачастункі, размясціўшы іх на разасланых на камянях абрусах. На свята былі запрошаны ўсе насельнікі старога дуба. І роўна апоўначы свята пачалося. Пад музыку і песні выйшаў Ясь Шустрынскі, збянтэжаны і разгублены. Ён яшчэ ніколі не чуў свой адрас столькі добрых словаў. Нарэшце ўсе змоўклі і яму далі слова. Дзякую вам, мае дарагія суродзічы, за аказаны мне гонар быць на гэтым свяце на чале стала. Быццам бы я нейкі адважны і моцны воін. Дык ты такі і ёсць, выгукнуў нехта. Пастойце, я вельмі хачу падзяліцца з вамі адным важным сакрэтам. Вы гатовыя выслухаць мяне? Усе ад малога да вялікага прыціхлі і сталі слухаць. Вы ўсе кажаце, што я прыдумаў план, што пад маім сцягам вы пайшлі змагацца і атрымалі перамогу. Але ўсяго гэтага магло б і не быць. Як так? Чаму? Мяне натхніў Бог, з якім я пазнаёміўся проста перад бітвай. Тады раскажы нам падрабязней. Што гэта за Бог, які нам дапамог? Гэта творца неба і зямлі, і ўсяго, што засяляе яе, у тым ліку і нас. Мой дзед распавёў мне пра яго, пра тое, як ён любіць усе свае стварэнні і вельмі клапоціцца пра іх. У адной вельмі разумнай чалавечай кнізе Бібліі напісана, што Бог гаварыў з кітом. Я вырашыў пагаварыць з ім і расказаць, як нам цяжка і што нам так патрэбна яго мудрасць, дапамога і абарона. І ведаеце, такі вялікі Бог пагаварыў са мной, такім маленькім мышаняткам. Ён адказаў на маю малітву. Ён супакоіў мяне і даў мудрасці, што рабіць, як атрымаць перамогу, не праліваючы крыві. Так што ўся слава яму, а не мне. Ого! Дзякуй Богу, творцу неба і зямлі і ўсяго, што напаўняе яе. Усклікнулі мышы. Забыўшыся пра стомленасць, звяры і птушкі адтанчвалі пад старым дубам і дзякавалі Богу за мір. Толькі сланы не хацелі скакаць, каб не разбурыць усё вакол. Яны толькі ківалі ў такт музыкі галовамі. Калі ўсе супакоіліся, сланы спыталі: «Дык атрымліваецца, гэта і наш Бог?» «Так, і ён вас любіць», – адказаў Ясь. «І калі вы толькі захочаце, вы зможаце пагутарыць з ім, расказаць яму пра свае радасці і смутак. А самае важнае, яму ёсць права да кожнага з нас. Ён вас любіць. Ён вельмі любіць усё сваё стварэнне. І няважна, ты мышка-малышка ці велізарны слон. І дзе б вы не былі, ён вас чуе», – раптам далучыўся генерал. «Я адчуў гэта на сваёй шкуры, калі рыхтаваўся да бітвы з тыграм. Але пра гэта я распавяду як-небудзь пазней». «Вы ніколі раней не казалі нам пра гэта», – сказаў нехта з мышанятаў. «Я саромеўся», – неахвотна прызнаўся генерал. «Але ў сваім сэрцы я ведаў, што перамогу нам даў Бог. Нам вельмі хочацца больш даведацца пра яго і пра ягоную любоў. Як гэта зрабіць, падкажыце?» – папрасілі сланы.
Усё вельмі проста, адказаў генерал. З ім трэба мець зносіны, маліцца, чытаць яго кнігу Біблію. І думаю, яму вельмі прыемна, калі яму спяваюць песні. А што чытаць не ўмееце, мы вас навучым, дадаў Ясь. Мы будзем збірацца разам і чытаць Біблію, спяваць песні, ды проста размаўляць. Вайна скончылася мірам, і мы здабылі сяброў, дадалі браты Хрум і Топ-Цеплюх Мышкевічы. Свята працягвалася ўсю ноч. Мышы, вавёркі і птушкі так разышліся, што сталі катацца з дазволу аднаго са сланоў на хобаце, як з горкі. Усім было весела і добра. Смех і радасць перапаўнялі сэрцы звяроў. І толькі Ясь, ціха як ніколі, спакойна сядзеў на верхавіне аднаго са сланоў і маўчаў, назіраючы за ўсім збоку. Да яго падышла Мар'яна і села. Ты нечым засмучаны? Так, трохі ёсць. Усё так добра скончылася, ніхто не пацярпеў. Мы знайшлі новых сяброў. Яно так, але як ты правільна заўважыла, усё скончылася. Больш не трэба ні з кім змагацца. Прыгодам канец. І ўсё будзе як заўсёды, штодзённа і шэра. Нечакана ў размову ўмяшаўся слон, на якім яны сядзелі. Прабачце, я стаў міжвольным сведкам вашай размовы і хачу сказаць, што гэта не канец, а пачатак чагосьці новага і цікавага. І гэта была праўда. Сланы і мышаняты моцна пасябравалі, і ў іх жыцці было яшчэ нямала прыгод, рызыкоўных і імклівых. Але пра гэта я раскажу як-небудзь іншым разам.